Ой, да сонца дае. Ларыса Геніуш. Хто яна? Выбітная паэтка, нязломная змагарка, святая пакутніца. Як адбылося, што правінцыйная жанчына, пазбаўленая ўсіх правоў, палохае і цяпер уладатрымцаў Беларусі? Чаго не даравала паэтцы дзяржава? І чаго не здолела дараваць дзяржаве Ларыса Геніуш? Што ведае пра яе Беларусь? Што магла б ведаць? Лариса Геніуш не только для нас была увособлением свободы, увособлением имкнения до воли, до незалежности. Она, безумовно, была таким увособлением и для их. И адгэтуль вось такі страх. Страх перед жанчынай, якая ўсё жыццё жила и прийшла у небесную Беларусь громадянкой Белорусской Народной Республики. Дзядзька быў накрыты сваёй коўдраю, белая наўлечка якой была ўся ў крыві. Ён казаў мне, што прыходзіць канец яго жыцця, што ён быў адным з тварцоў акту 25 сакавіка 1918 году. Пасля смерці Крычэўскага з'яўляецца старшынёй БНР як выбраны народам сябра ўраду. Адыходзячы, хоча перадаць свае паўнамоцтвы дастойнаму чалавеку. Самы час працытаваць гэты дакумент. Вось што пісаў Васіль Захарка, будучы доўга і моцна хворым, што можа прынясці хутчэй кепскі, чым добры канец майму жыццю, я гэтым перадаю вам, пане інжынер, становішча старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэтым жа самым назначаю на становішча сакратара прэзідыума Рады БНР Ларысу Антонаўну Геніуш. Усе абавязкі, ляжаўшыя раней на мне, згодна з пастановай пленуму Рады БНР, ускладаюцца цяпер на вас. Прашу выконваць іх у духу беларускай дзяржаўнай незалежнасці і непадзельнасці. Трэба сказаць, што гаспадар Захарка, які чалавек быў таксама такога сялянскага мудрага розуму, ён якраз бачыў вот гэтую яе праўдзівасць і гэтую яе прынцыповасць і стойкасць у кожнай справе да канца. Жанчыны часцей вот неяк стаяць моцна, калі ўжо у штосьці павераць. Кахаць – гэта кінуць сябе на алтар, то выковать велич ідею учыны, то попел падзеяў раз'іскрыць пажар, каб немагчымае стала магчымым. Кахаць – гэта горы мільёнаў адчуць, самой не заплакаць ад полымя болю. Кахаць – гэта мэты свае дасягнуць у жыцці маім, знача айчыне даць волю. Яшчэ і цяпер мне раптам светла так і шчасліва падумаецца, што трэба з'ездзіць да бабулі. Бабуляй мы называлі сябрамі ў мэтах канспірацыі Ларысу Антонаўну Геніуш. Хоць я думаю, таварыш майор, якога мы мелі як бы на ўвазе, называючы бабуляй, цудоўна ведаў, хто такая бабуля. Калі едзеш у Зэльбу, заўсёды адчуваеш, што нехта ў аўтобусе ёсць, які не проста так едзе. Гэта адчуваеш. Калі яго няма з Гродна, то ён ёсць з Валкавыска. У Зэльве ўвесь час сачылі. Колькі іх там было, як яны арганізоўвалі гэта. Яе не пакідалі ў спакоі. І не пакідалі ў спакоі тых, хто да яе заязджаў. У гэтай хаце напісаная ці не галоўная кніга Ларысы Геніуш, кніга споведь, кніга яе ўспамінаў, кніга ўспамінаў балючых, пра гулаг, кніга ўспамінаў светлых, пра Прагу, кніга ўспамінаў пра Зэльву. З гэтай хаты патайком уночы Міхась Чарняўскі вывозіў рукапіс. Я зрабіў перапынак у раскопках, я сказаў, што трэба разведку, конечно ж, я не казаў, куды я еду, это было трошки засакрэчана. Трэба было засакрэціцца, такі быў час. Я потым на аўтобус і туды ў Зэльву, трапіў да яе, і в такой размове так, яна раптам ідзе ў спальню, а тут выносіць такую вот папку такими тасёмкамі, тоўстую такую, завязаную, і так
мне працягвае, кажа, рабіце з гэтым, што хочаце, Міхасіка, я вам давяраю. Такая фраза была. Я разгарнуў і бачу вот першы радок пра жлобаўцы і жлобаўцы. І я зразумеў, што гэта вот гэтыя ўспаміны, гэтыя мемуары. І я вот такі мароз пайшоў па целе ад этой адказнасці, страху, як гэта захаваць, што з гэтым зрабіць. Благословенный родный дом, жлобаўцы. Зямля да нас гаварыла. Яна разумела нас, акружала духам мінуласці ўсяго нашага народу і вялікай любоўю. Зямля была для нас усім – калыскай, хлебам, песняй, магілай. І я ўжо далей не мог уявіць. Так, мне трэба было хутчэй вырвацца з Эльвы, некуды прабрацца, недзе схаваць, размножыць, каб гэта захаваць. Я засунуў пад штурмоўку эту папку з рукапісамі, і на мне тут гарыць, разумееце, вот я адчуваю яе. Я праз поле ў лес, і кіламетры 2 улупіў лесам у бок Ваўкавыска, замесціць сляды, перад лесам азірнуўся, нікога няма, лягчэй, але ж яны могуць пільнаваць на дарозе. Да сонце дає, знає, до чого ж ти раненька захо, діла. А сама Лариса у 1919-20 году вучилася тут у школе у нас. И она пишет: 9 веснаў на моем веку я вучуся в Гудзівіцкай школе, бегаю по бэзавым мянку. Лариса Антоновна вельмі ганарылася тым, што гэты бэз расце каля магілы дзеда. Вось гэтая каменная крушня, усё, што засталося ад знакамітага хутара Жлобаўцы, які атрымаў навечную прапіску ў беларускай літаратуры, дзякуючы таму, што тут нарадзілася Ларыса Міклашавічанка, якую ва ўсёй Беларусі і шырэй нават ва ўсёй Европе сёння ведаюць як паэтку Ларысу Геніуш. Вось за маёй спіной густыя зарашнікі бэзу, які вельмі любіла Ларыса Геніуш. У гэтых зарашніках вельмі мілагучна спяваюць салаўі, але ад самога хутара амаль нічога не засталося. Гэты хутар быў куплены дзедам Ларысы Геніуш, Паўлам Міклашевічам, бацьку Ларысы Антону, і тут жыла іхняя вялікая сям'я. Простыя людзі рабочыя. Іх, як прыйшлі камуністы, можна сказаць, то іх разарылі, ўсё іх разарылі. Іх забралі і ўсё. Эта Ларка, не знаю, як яна дзе асталася, што троху недзе в Польшчы не была, ці дзе была, а тых астальных ніхто і не знае, дзе яны. Ніхто і не знаў. Дзе вывезлі, пакідалі ў яму, выйду ўсё. Такі ж считалі кулакамі. Кулакі. Якія сяляне кулакі? Тыя, што працавітыя і разумныя. Значит, іх трэба знішчыць, або перціся на гультаёў і злодзеяў. І гультаі і злодзеі былі ва ўладзе. Вось, ім пашана і ўсё. А гэтым усім разумным працавітым людзям магіла. Бедна-прабедна ўжо. 250 гектараў зямлі было, а сядзеў грудам так, довго. Земля слабая була. Ну чому? Двор був, і коней було много, і коров було много, всього було много. Три пари було коров, овець. Ну, не, конечно, это уже много, это кулаки. Яны былі атлічныя людзі. І прыхільваліся да людзей. Яны на стороны нікого не наймалі. Усе свого села да іх ішлі людзі, которые нуждаліся чым. Прыйшлі камуністы, можна сказаць. Зрабілі врагамі
змялі, як рукой його пісок. І все. Яна вельмі даражыла тым, што яна взяла ў сваёй сям'і. Вялікая, працавітая, прыгожая, дружная, моцная, класічная беларуская вясковая сям'я з яе традыцыямі народнай культуры, з яе этыкай, мараллю, педагогікай сямейнай. Это тое, што яна пачерпнула для сябе як чалавек і, безумоўна, як паэтэса. Калі думаць пра будучыню, то трэба думаць пра сям'ю, пра сямейнасць. Усе народы гэтай планеты будуюць сваё жыццё на сям'і, на вот этой любові. Дваіх, ён, яна і дзеці. І далей потым бабулі і дзядулі і так далей. Гэта разбуралі саветы. Гэта разбуралі. Яны рабілі нас плыткімі, каб можна было намі кіраваць. Але Ларыса Генюш не народжаная была жаць жыта і ставіць гэтыя снапы ў мэндлікі. Яна была народжаная для некай іншай справы, і калі чытаеш яе споведь, то такое адчуванне, што сапраўды яна прыйшла ў гэты свет з некай будзіцельскай місіяй. Памятаеце яе словы: народ ляжаў безмоўнай палітычнай масай. А я ўжо нарадзілася такой беларускай спялюшак, за тым болем за беларускую зямлю. Сапраўды разумных людзей я тады яшчэ не сустрэла. Трагічна адна я ішла неяк вобмацкам, інтуіцыяй да сваіх праўд. Рвала мне сэрца нацыянальная і сацыяльная несправядлівасць. 30-е гады надзвычай складаны, жорсткі час у лёсе беларускай нацыі. Бо ў 20-м годзе прэм'ер-міністр польскі Скульскі заявіў такое, што праз 50 гадоў у Польшчы беларуса нават са свечкай не знойдзеце. Адпаведна была палітыка. Не даваць асветы, бо большасць у 20-е, канцы 20-х гадоў інтэлігенцыя з заходняй Беларусі падавалася ў савецкую Беларусь. Тут ужо 30-е гады для нас абсалютна стратная, фактычна, інтэлігенцыя наша, тым ліку літаратурная, была рэпрэсавана вся. А на захадзе беларусаў уже палякі таксама не пускалі. Не давалі ходу. Это яе дзяцінства, яе юнацтва. Тут, у гэтым рэгіёне, Жлобаўцы, Палаўкі, каля гэтай Волпы. Дзе ўсё-таки была заходняя Беларусь. Было нероўнасць была. Было вельмі шмат бяды, вельмі шмат непраўды. Яна бачыла, як хлопцаў беларускіх польскія дэфензіва там лупілі. Некалькі разоў яна бачыла гэта сваімі вачамі. Цяжка было знайсці адпаведную працу пры Польшчы. Заставалася працаваць на зямлі і чакаць мужа. Падсведама я думала аб мужа нейкім, але ён мусіў быць беларус. Іван Пятровіч, ён таксама быў вельмі цікавым, своеасаблівым чалавекам, і, можа быць, ён так незаслужана застаецца ў цяні сваёй вялікай жонкі. Па-першае, гэта быў вельмі адукаваны чалавек. Ён закончыў вельмі прэстыжны ва ўсе часы Карлаў універсітэт у Празе. Ён быў лекарам. У нас былі вельмі прыязныя спагадныя адносіны з боку чэшскага ўрада, асабліва яго прэзідэнта Томаша Масарыка. І беларусы ў 20-е гады штогод атрымлівалі 50 стыпендый з тым, каб хлопцы нашы з заходняй Беларусі маглі вучыцца ў вышэйшай школе чэшскай, Пражскім універсітэце і ў тэхнічных ВНУ чэшскай краіны, вельмі дэмакратычнай у той час. Іван Пятровіч Генюш трапіў у Прагу маладым хлопцам яшчэ ў 1922 годзе. І гэта быў такі беларускі студэнцкі прызыў у Прагу. Вось гэты беларускі пражскі асяродак, мне здаецца, вось і быў той нацыянальнай кузняй для Івана Пятровіча Генюша. Неяк так атрымалася, што лёс звёў яе з Іванам Пятровічам, але да таго часу, калі яна убачыла Івана Пятровіча, яна была падрыхтавана ўжо іменно для таго, каб ацаніць яго, вартасці яго як беларускага хлопца, які вучыцца ў Празе, а застаецца такім свядомым, такім годным
таким прыгожым. І на ўсё жыццё было закахана. Усё жыццё было закахана. А тут яшчэ каханы мужчына, такі элегантны, з Прагі. Яны абодва былі як крэмень. А тое, што яна часамі бурчэла у споведзі, то звычайна кожная жонка у мужика знойдзе нейкія недахопы. Дзядула – это вельмі важная постаць, пра которую некаторыя забываюцца. Таму што, так, правду кажучы, сапраўдная беларускасць Ларысу Антоновну навучыў Іван Петрович. Не ўсе памятаюць пра то, што калісьці, калі яго мама пісала да яго лісты не па-беларуску, ён перастаў да яе адзывацца, сказаў, што пачне толькі тады, калі лісты будуць да яго прыходзіць на беларускай мове. І гэта Іван Петрович вучыў Ларысу Геніуш патрыятызму і паказваў ёй, як развівацца ў которую сторону. Потом яна ўжо пачала развівацца сама, стала вялкай, з ёй зрабілася вялкая патрыётка, а ён застаўся крыху ззаду, але цałe сваё жыццё успіраў яе і памагаў яе ва ўсім, у чым толькі мог. У 1935 годзе Ларыса Міклашевіч і Іван Геніуш павянчаліся ў Воўпінскай царкве. Муж паехаў у Прагу давучвацца, яна засталася жыць у Зэльве. У Зэльве ж нарадзіўся ў тым самым 35 годзе сын Юрка. І пэўны час яны жылі ў Зэльве, бацькі дапамагалі маладой маці, але зразумела, што сям'я павінна была з'яднацца. І вось тут цікавы эпізод. Для таго, каб выехаць Ларысе Геніуш у Прагу, нагадваю, што Зэльва ў той час знаходзілася у складзе польскай дзяржавы, польскія ўлады запатрабавалі ад яе, каб яна напісалася у дакументах выязных полькай, змяніла сваю нацыянальнасць. І яна катэгарычна адмовілася ад гэтага. Магчыма, што вось гэты факт якраз і расцягнуў на 2 гады выезд яе ў Прагу. Аднойчы сутоннем я трымала Юрачку на руках. Было вельмі ціха, нікаго не было ў хаце. Я думала аб лёсе нашага народу і раптам пачула такую пэўнасць, такі прыліў сілаў, што ўсё стала мне не страшным, і я не баялася за далейшы мой шлях. Гэта вот яе лёс жыццёвы, яе жыццё, гэта царнёвая дарога, яе шлях. Вот, яе шлях з жлобаўцаў у Зэльву, з Зэльвы ў Прагу, з Прагі праз Еўропу, праз Мінск і на тыя страшныя дарогі. І назад, і тое, што яна не зламалася. Она была человеком не тутэйшым. Адчувалася тое, што яна доўга жыла у Празе. Адчувалася і тое, што яна доўга была у ГУЛАГу. Это накладало такі адбітак на яе. Это была неверагодная ветлівасць, неверагодная далікатнасць, неверагодная глыбіня і ўзровень шчырасці неверагоднай. Я ўважаю, што яе было місіянерскае служэнне Беларусі. І якраз гэтае служэнне яна магла здзейсніць, таму што у дадатак да гэтай моцнага духу Гасподь даў ёй талент слова. Першы адрас Геніуша ў Празе, вось гэты дом, так званы Кашпарак. Цяпер гэта дом нумар 70 па вуліцы 5 траўня. Тут у Геніушы мелі маленькую кватэрку, пакоік з кухняй. Тут у Геніушаў была суседка Аксана Косач-Шымановская, сястра Лесі Украінкі, на машынцы якой Ларыса Антоновна друкавала свае вершы і тэстамент Васіля Захаркі. І менавіта тут, у гэтым доме, Ларыса Геніуш адчула сябе паэткай. Адсюль яна паслала сваю першую публікацыю у газету «Раніца», у Берлін. Гэта быў такі невялікі нарыс пра Вялікдзень, і ён быў надрукаваны 28 красавіка 40-го года у велікодным нумары пад псеўданімам «Чайка». Ва ўсёй кнізе Ларысы Геніуш ад родных ніў, а таксама ў тых творах, якія друкаваліся
у газеце «Раніца» няма ніводнай згадкі, ніводнага прысвячэння нямецкім уладам, фюреру, беснаватаму фюреру, як яна гаварыла, хоць гэтага ад яе патрабавалі акупацыйныя ўлады. Як же часто шчаміла мне сэрца туга па сваіх. У бачок стаяла мама са слязьмі пры прощанні. Так я апошні раз яе бачыла і болей не сустрэла ўжо ў жыцці. Пасля былі апошнія лісты ад бацькоў і пачыналася вайна з Польшчай. І ўжо ў той час, калі Ларыса і Ян Кагеніуш жылі ў Залатой Праже, на гэтым хутары адбываліся трагічныя падзеі. Усю сям'ю Антона Міклашевіча, як сям'ю буйнага землеўласніка, раскулачылі. І з гэтага хутара Жлобаўцы на поўнач была выслана цэлая сям'я з 10 чалавек, у тым ліку 3 сястры і 3 браты Ларысы Геніуш. Я не знаходзіла сабе месца, ўсё пыталася, за што, за што. Я хацела кончыць жыццё, пусціўшы газ. Муж мяне вывалак з маленькай кухні. А братоў, што ёй не шкада такіх прыгожых братоў. Па-мойму, яна іх любіла нават болей, чым сёстраў. Заўсёды сёстры любяць братоў, браты сёстры. Вот. Ну. І тое, што Аляксей застаўся жыць, ўсё роўна яна яго ніколі не ўбачыла. Гэта таксама боль вялікі. Не сустрэцца пры жыцці, так доўга жыць і не сустрэцца. Всё это трагедыя, да? Всё это боль, які стаў паэзіяй. Жыць, кідаць вечна у ворыва зерня, садзіць маладыя лясы і сады, то дотыкам ног цалаваць тую землю, где цяжка ступалі бацькі і дзяды. Альшанскія могілкі ў Праже. Тут увесну 1943 года адбылося пахаванне старшыні рады БНР Васіля Захаркі, які памёр 14 сакавіка 43 года. Ларыса Геніуш арганізоўвала пахаванне. На могілках было вельмі шмат народу, і беларусы, і украінцы, і прадстаўнікі расійскай эміграцыі. І толькі двое з прысутных ведалі, што за некалькі дзён да сваёй смерці Васіль Захарка перадаў свае паўнамоцтвы адмысловым тастаментам новаму старшыні рады БНР Міколу Абрамчыку і сакратару БНР Ларысе Геніуш. І для мяне гэты вось парадокс, што магла б жанчына ў 43-м годзе ўзначаліць раду БНР. Ён успомніўся ў 97-м, калі старшынёй рады абралі Івонку Сурвілу. Так што мы просто час губляем з-за нейкіх такіх вот кансерватыўных момантаў мыслення. Яна была годным старшынём гэтай рады. Це ж яна Абрамчыка выбрала. Прыняўшы ў сакавіку 1943 года з рук старшыні рады БНР Васіля Захаркі тэстамент, паводле якога яна станавілася сакратаром рады БНР, Ларыса Геніуш пераўтваралася проста з паэткі ў палітычнага дзеяча, хай сабе і сімвалічнага ўраду. Але разам з гэтым яна станавілася ідэалагічным праціўнікам улады савецкай. І віжаваць за ёю пачалі ўжо ў той час, калі адбывалася пахаванне, яшчэ ў 43-м годзе. Савецкія спецслужбы цікавіў найперш архіў рады БНР, і дзеля гэтага яе арыштоўвалі, дзеля гэтага яе вывозілі ў Менск, і першае пытанне на допытах у менскай амерыканцы было, дзе архівы БНР. Гэтыя архівы працягваюць шукаць і сёння. Спакавалі мы з Міколам пару чамаданаў нашага дзяржаўнага архіву, і ён павёз гэта ўсё да сябе з думкай усё гэта пераправіць у Францыю. Я і да сёння не ведаю, ці яму гэта ўдалося. Это такая цэлая дэтэктыўная гісторыя. У споведзі напісана, што спакавалі з Абрамчыкам чамаданы, і Абрамчык вывез.
Гаспадар Абрамчык жыў у Парыжы. Пасля яго смерці ўсю яго маёмасць пераняла жонка. І калі прыйшлі паперы гэтыя ўсе там, якія заставаліся пасля старшыні рады БНР, то яна вельмі там так это непрыхільна сустрэла і ніякіх чамаданаў нікому не выдала. Мы знаходзімся ў Празе на плошчы Рэзача, так званая Рэзачова намесце. Будзем спадзявацца, што з цягам часу гэтая плошча будзе называцца плошчай Ларысы Геніюш, бо вось тут дом Гежманова 7, куды геніюшы пераехалі ў 1943 годзе. У гэтым доме Гежманова 7 Ларысу Геніюш ведалі як пані Дактарову. Так яе звалі чэхі. Ну, а беларуская грамада да яе прыходзіла, вядома, як да беларускай паэткі, таму што ўжо ў 42-м годзе была выдадзена яе кніга ў Празе. У гэтым доме працякалі іхнія і шчаслівыя імгненні жыцця, і трагічныя. Вось па гэтай вуліцы відавочна грукаталі савецкія танкі. І вось тут, вакол гэтага дома, была арганізавана спецаперацыя па лоўлі гэтак званых ваенных злачынцаў геніюшаў. Спачатку былі спробы агітацыі, гаварылі ёй савецкія агенты: «Пераязджайце ў Менск, мы дадзім вам кватэру, вы будзеце народнай паэтэсай». Геніюш ясна не пайшла на такую улоўку. Гэта штучкі кагабістаў, якія штучна абвінавачвалі людзей, наперад прыдумвалі, што зрабіць, каб такіх, як Ларыса Геніюш, знішчыць. Яны ж жылі не сённяшнім днём, яны будавалі планы на будучыню. Д'ябал будуе планы. І тады пачаліся проста спробы яе неяк выцягнуць, фізічна вылавіць. У адзін з дзён сям'я сядзела ў хаце, проста закрыўшыся на ключ, і не падавала ніякіх знакаў жыцця. Але яны ведалі, што салдаты там дзяжураць, і атрымалі загад нават дзяжурыць з нацягнутым брызентам. У выпадку, калі б Геніюш скочыла, то мелі загад злавіць яе жывой. І Геніюш апісвае драматычна вельмі гэты момант. Кажа: «Я стаю за дзвярыма, не дыхаючы, і адчуваю, што там нехта прыслухоўваецца». Але гэты выпадак скончыўся так, што заступіліся жыхары за сям'ю Геніюшу. Яны пашлі да мясцовых уладаў, да камітэта, сказалі: «Пакіньце гэтую сям'ю ў пакоі, мы іх ведаем, это нашыя людзі, пакіньце іх у пакоі». У 1945 годзе, калі ў Прагу прыйшлі савецкія войскі, Ларыса Геніюш разумее, што яе сям'ю чакае небяспека. Яна піша адчайныя лісты на адрас прэзідэнта Чэхіі. Яна піша лісты амерыканскаму амбасадару: «Ратуйце мяне, дапамажыце, паколькі я магу трапіць у рукі савецкай улады». І неўзабаве сапраўды ад чэшскіх уладаў яна атрымлівае чэхаславацкае грамадзянства. Прычым атрымлівае ў дзень 27 ліпеня. Гэта быў як падарунак Ларысе Геніюш да яе 37-годдзя. Як тут выкруціцца, як ратаваць сям'ю? Аб сабе я не думала. Праўда, уцякаць з немцамі, не маючы з імі нічога супольнага, лагічна не было па што. Але якая ў Сталіна логіка, калі ад яго капрызаў гінулі мільёны людзей. Але не прайшло і паўгода, як чэхаславацкія ўлады адбіраюць у іх гэтае грамадзянства на патрабаванне Масквы. Геніюшы ніколі не былі савецкімі грамадзянамі. Ужо на падставе гэтага чэхаславацкія ўлады маглі б неякіх ратаваць. Але, на вялікі жаль, і гэта не надае гонару чэхаславацкім уладам, яны бязмоўна згадзіліся з гэтай беззаконнай акцыяй. І у сакавіку 48-го года іх арыштоўваюць і неўзабаве высылаюць пад канвоем цераз Вену, цераз Львоў, цераз Баранавіча ў Менск, і далей пачаўся іх крыжовы шлях у савецкі гулаг. Надыходзіць другая пара выпрабаванняў. Для мяне яна будзе яшчэ страшней. Але Божа зямлі мае, Божа продкаў маіх,
дай мне сілы вытрымаць найцяжэйшае. Няхай вернасць мая і любоў мая будуць дастойныя мукаў тваіх некалькі вяковых. Моя Беларусь, галінка з твайго дрэва, пясчынка з палёў тваіх, несу табе рэшткі жыцця майго і маё сэрца. Як жа хачу пралажыць мукамі сваімі светлы след для заўтрашняй твае долі. Пакідаю вам усім на памяць словы мае і на міласць вашу маіх нашчадкаў. Яна была заглыбленая ў гісторыю народа і ў гісторыю свайго рода. І якраз на вобразе Ларысы Антонаўны, Ларысы Геніюш, вот мы павінны сёння, мы, хто думае пра будучыню Беларусі, пра то, каб мы засталіся на этой зямлі, таму што не можа чалавек пра гэта не думаць. Вот. Застацца Беларусі на Беларусі, застацца беларусам на Беларусі. Мы думаем, таму што гэта мы думаем пра сябе. Мы тут ёсць, мы такія, і мы не можам самі сабе пятню павесіць на шыю. І мы думаем пра будучыню. Яна ніколі не займалася палітыкай у такім традыцыйным разуменні палітыкам. Яна не была, і яе сёння не можна так назваць. Яна была дысідэнтам. Яна была дысідэнтам і вельмі моцным дысідэнтам. І якраз на яе дысідэнцтве мы ўсе выхоўваліся. Многа гора ў жыцці пазналі мы. Цяжкі быў наш народны пуцень. Усе ж нядарам людзі казалі нам: беларусы — гэта ёсць людзі. Ларыса Геніюш. Чаму імя паэткі зацята замоўчваецца ў гісторыі і літаратуры краіны? Чаму яна так і не прыняла да схілу жыцця савецкага грамадзянства? За што эпоха выракла яе на катаргу і абвясціла ворагам народу? Што ведае пра Ларысу Геніюш Беларусь? Што магла б ведаць? За апошнія 5 гадоў са зваротамі ў Вярхоўны суд аб рэабілітацыі Ларысы Геніюш звярталіся як мінімум 5 розных арганізацый і прыватных асобаў. І заўсёды адмова была сфармуляваная адназначна: рэабілітацыі не падлягае. Мне здаецца, што па адносінах сённяшняй беларускай улады да Ларысы Геніюш можна вызначаць антыбеларускі характар гэтай улады. Мы знаходзімся каля Міклашавай аборы, вось так называецца гэтае збудаванне, мураванае з каменя. Зразумела, што такую абору каменную мог мець толькі багаты гаспадар, і сюды ў Жлобаўцы прыязджала з Ваўкавыска навучэнка тамтэйшай гімназіі Ларыса Міклашевіч. Тут яна купалася ў стыхіі беларускай мовы, бо навакольныя вёскі і Рэпля, і Палаўкі, і Воўпа гавораць і да сёння па-беларуску. Тут яна слухала беларускія народныя песні, якія запалі ёй на ўсё жыццё ў душу. Телепшая раняя, телепшая позняя. Ой, телепшая позняя. Ад колішняй абжытай сядзібы Міклашевічаў засталіся толькі 3 прыступкі ганку. З гэтай сядзібы са Жлобаўцаў Ларыса Міклашевіч ездзіла на вучобу ў польскую ваўкавыскую гімназію. Адсюль яна выходзіла замуж у Зэльву за Івана Пятровіча Геніюша, які надарыў яе такім незвычайным прозвішчам Геніюш. Потым у Празе Ларыса Геніюш выдатна засвоіла чэшскую мову, але ў паўсядзённым жыцці і ў Жлобаўцах, і ў Зэльве, і ў Празе яна размаўляла толькі на беларускай мове. Па-расейску яна гаварыла хіба толькі ў Гулагу.
Не кранайся на балявый храм, а то припомнится бездольный плач детинный, из сердца вырвется нестриманный вулкан караючий и в огненной лавине. Ларыса і Янка Генюш вярталіся на радзіму, вярталіся да хаты. Толькі хаты ўжо не было. Іх везлі ў закрытым грузавіку вось па гэтай самай дарозе, па якой мы едзем цяпер з Чэхіі праз Польшчу у Беларусь. Тады БССР, Беларусь савецкую. Я думаю, што ілюзій у іх таксама не было, чакаць літасці ад савецкай улады ім таксама не выпадала. А самае жахлівае, што ў Чэхіі іх разлучылі з сынам Юркам, з якім яны сустрэнуцца толькі праз бясконца доўгія гады. Что может думать 12-годовое дитё, которое выскакивает через в окно, бачучи, что забирают его батьков. И он утек, перешел через границу до своих теток, которые жили в Вроцлаве, и жил там между ними. И они имели свое житье, занимались своими справами. И он выховывался, можно сказать, сам, выховывая его в улице. Bywało jego życie po-różnemu. Był i wierch, był i niz. Mógł skończyć tak samo po-różnemu. Mnogie думали, że to chłopiec, z którego niczego nie będzie, który, można сказать, skończył się. A on, zobaczycie, zdał egzaminy i skończył jako jeden z lepszych studentów. I potem był wielmi dobrym lekarzem, którego mnogo ludzi wspominali. Самое ciekawe это то, что когда он дознался, что его батьки живые, и он хутко приехал в Биосток, чтобы быть как наиближе их. Ни крат, ни тяжкость оковов, ни штык и ни лютый конвой сравнили мой облик суровым и душу мою ледяной. Я собственного боли не знаю. От сердца одорванный сын, вось только ночами, бывая мне душу тревожить один. От тихо стираю з обличчя і голову здимаю і знов. У нашій землі не полічиш таких ось нещасних синов. На допытах у менскай турме Ларыса Генюш паводзіла сябе надзвычай мужна, вытрымана. І нават калі на начныя допыты прыходзіў тагачасны міністр МГБ Лаўрэнцій Цанава, патрабаваў аддаць архівы БНР, тупаў на яе, крычаў. Яна яму мужна адказвала, што без волі Божай волас мне нават не ўпадзе. Так яны нічога ад яе не дамагліся. Мало таго, што кожную ноч дапытвалі, амаль да ранку, амаль да пад'ёма. А пасля да камеры прыстаўлялі спецыяльныя наглядчыкі, якія увесь дзень затым не давалі ні задрамаць, ні нават так адпачыць, расслабіцца. 7 лютага 1949 году Верховны суд Беларусі абвесціў вырак. Ларыса і Янка Генюшы былі засуджаныя на 25 гадоў зняволення. Звінавачванне гучала непераканальна, калі не сказаць абсурдна. Оказание помощи буржуазии, которая стремится к свержению коммунистической системы. За Беларусь яна адседзела. За такую вот Беларусь, якой яшчэ так і няма, сапраўднай, нармальнай. Таких вялікіх людзей усім хочацца неяк як бы падціснуць пад сябе, зламаць. І яе ламалі з усіх бакоў, а яна не зламалася. Вот за гэта яна і адседзела. Чалавек, які прайшоў праз пякельныя выпрабаванні, праз той жа самы гулаг, гэта было сапраўднае пекла. Усе чытачы споведзі пра гэта ведаюць. Ён мае нейкае большае права на праўду. Ён ведае больш гэтай праўды, чым мы ўсе астатнія. Я атрымаў вестку ад украінкі, вестку, што ёсць на тэрыторыі іх лагера беларускі, і нават ёсць цікавыя. І сказала, што ёсць у яе сяброўка, і назвала прозвішча Генюш. Ці не выпадкова не паэтэса наша, якой мы так ганарымся, не Ларыса Генюш. І нарэшце
праз пэўны час атрымаў вестку, у якой гаварылася, хто можа цікавіцца мной у краю, дзе дрэмлюць львы і пануюць гіены. Лариса Антоновна была неподкупной особой, и тому яе направляли на самые тяжкие працы. Яе назначили асанізатарам, вывозила нечистоты у бочках з лагера. Але ж усюды, дзе б яна не працавала, яна так годна сябе вела, як гаворыцца, з высока паднятай галавой, і стала знакамітай асобай на ўвесь лагер. Бог яе прыслаў у гэты час, у гэты жорсткі час, калі сядзелі ўсе вот такія, дужыя, моцныя, сапраўдныя. І яна была сярод іх, адна сярод многіх. І паслалі яе туды, каб там вытрымалі. Яна ж сілы там пісала, яна была глюкоза, яна давала ім сілы усім не зламацца, не павесіцца. Гэта была яе місія. Мне потым расказваў Мікола Канаш, які сядзеў з ёй у суседнім канцлагеры, на шахтах працаваў. Яны перапісваліся падпольна, не бачачы аднаго многа гадоў. Праз гэтыя у насілкі там ксівы так званыя засовывалі куточак, залеплівалі глінай, уже ведалі, якія насілкі, пасля пакідалі, прыходзіла змена жаночая, і ўжо гэтыя пісулькі ўсе выкалупвалі і па адрасах перадавалі. Так ён многа гадоў так з ёй перапісваўся, а калі вярнуўся ўжо у Жлобін, поехал да яе у Зельву. Прыходзіць, стукаецца і кажа: «Я Мікола Канаш». Она кажа: «А як вы не кажаце, што вы Мікола Канаш?» Ён папрасіў ліст паперы і ручку, і на куточку ліста паперы напісаў лацініцай «ЖБ», «Жве Беларусь». Это так яны падпісвалі кожную сваю ксіву. У куточку «ЖБ» пісалі лацініцай. Яна расплакалася, яны абняліся. Глянь, месяц спыніўся на сіняй межы, прощаецца доўга з зарой з раніцай. Паволі зацягваю пояс тужэй, а гарачай рукою беру рукавицы. Сегодня придется споткаться с пургой, за окнами ветер. Ну что ж, мы готовы. За вахтою недзе чакае конвой, такі быццам тундра, дзікі і суровы. Мяне не ацеплюць смуту гэтых дзён грашовае полымя ціхае свечкі, распальвае грудзі інакшы агонь, натхнёныя ласкі, святы і ады вечны. Калі я чытаю яе вершы, прысвечаныя на тэму ГУЛАГа, я толькі аднаго магу паставіць побач з ёю празаіка, які напісаў гэтаксама Шаламова. Гэта напісана так, што ты гэта ўсё скураю перажываеш. Нават вялікі Салжаніцын напісаў гэта ўсё слабей. Праўду, якую нясе беларуская літаратура, нельга закапаць. Гэтую праўду не сашлеш у ГУЛАГ. І Ларыса Геніюш перамагла з гледзішча вечнасці менавіта праўдай. Я живу в доме, где жила Лариса Геніюш. Дом ничего, хоть он старенький, но уютный, можете зайти, поинтересоваться. Жить неплохо тут. Ну, народу, як я сказала, много приезжает, заходит. Даже не то, что у квартиры заходит, у подвалы заходит, даже каменчики той посмотрят, где яна была. Гэты дом чакаў іх 8 гадоў з беласмертнай поўначы, з ГУЛАГу. І гэты дом прытуліў іх, і тут яны жылі з 56-го года, Іван Петрович Геніюш до 79-го года, а Лариса Антоновна до 83-го года. Ну, зразу яны былі бедныя, вообще нічога не было ў іх. Хата была пустая, поразбіралі ўсё, што было бацькава тут, Івана Петровича. Ну, потом уже крыху отдали им.
Яна вельмі ганарылася вот этой хатай, якую ёй Бог даў у Зэльве, хатай геніюшаў. Кожная шчылінка, кожны цвічок у гэтай хаце для яе быў вот нейкай памяццю па тых людзях, якія там жылі да яе. І прыяла на беларускую мову, вообще прыяла, і ўсё на беларускай мове было. Ну, за некаторымі людзьмі ей цяжка было, цяжка очень даже. Яна адкрыта прызнавалась для таго, што яна ёсць верніца, што яна верыць у Хрыста, яна праваслаўная верніца. Па тым часе гэта было жахліва. Не можна было чалавеку, інтэлектуалу, быць царкоўным чалавекам. Это можна было толькі бабулям старенькім у хустачках. Вы самі бачыце, усталяваны з дабраславення мітрапаліта Мінскага і Слуцкага патрыарша экзарха ўсей Беларусі Філарета. Я не могу ничего комментировать тут. Благословение нашего священноначалия, митрополита, головы нашей белорусской церкви. Что еще комментировать? Моя хростна, Лариса Антоновна Генюш, была хростной не только у меня, а у многих хлопцов, девчат. Был те часы, ей не могла перешкодить влада быць хростнай. Вельмі добра адносілася да хрэснікаў. У святы заўсёды прыносіла валачоная яйка, кавалак пірага, да я заўсёды прывязана была прыходзіць у хату. Ніколі не адпускала з пустымі рукамі, частавала. На жаль, мы былі маладыя, не разумелі яе добра. Яна жыла па людскіх законах, і ўся Беларусь была яе раднёй, і ўсе дзяўчаты і хлопцы, і старыя бабулі, і рознага ўзросту людзі былі яе дзецьмі. Яна была запраграмавана на духоўную маці нацыі. Сюды прыязджалі да яе сябры з усёй Беларусі. Тут бываў і Васіль Быкаў, тут цэлы месяц жыў Владзімир Караткевіч. Ён рэдагаваў яе зборніка «На чабары настояна». І вот калі да яе прыязджалі гэтыя беларускія інтэлектуалы, якія штосьці шукалі, і той, хто трапляў з ёй на гэтую хвалю, яны пачыналі ездзіць да яе часцей, або пачыналі думаць у тым кірунку, у якім яна іх, як бы сказаць, падштурхнула. І з гэтага вось нарадзіўся новы беларускі рух. Размаўляць па-беларуску модна. Мовы маці кажуць не забыць. Для мяне ж гэта не модна, толькі родна. Гэта так, як піць, як есць, як жыць. Это былі добрыя, светлыя, моцныя людзі, якія да яе прыязджалі. Усе гэтыя нашы мінскія археолагі, пісьменнікі, мастакі. Усе ведалі, што яны робяць, што яны едуць да Ларысы Антонаўны, што яны могуць выляцець з працы ці не атрымаць дзяржаўнай прэміі. Яна была, безумоўна, чалавекам дастаткова падазроным, і для гэтага былі падставы. Ну, скажам, калі мы прыязджалі да яе, у хаце імгненна з'яўлялася медсестрычка, якая рабіла Ларысе Антонаўне уколы. І мне хочацца верыць, што яна хоць калола ёй тое, што трэба было. Я паехала ў Зэльву з такім цэлафанавым пакетикам з Польшчы. Прывезла перад тым такі трохвугольнічак з вадою, у вадзе ў гэтай кветкі, чырвона-белая, натуральна. Я з гэтымі кветкамі злажу з аўтобуса, шукаю вуліцу Савецкую, 7А, паднімаюся з кветкамі на ганак, мяне сустракае гаспадыня, адразу бачыць кветкі, і адразу няма лішніх пытанняў. Неяк мы ўжо развітаемся, яна ідзе ў спальню і кажа, я вам нешта пакажу. І паказвае пад ложкам цяжкую сялянскую сякеру. Кажу, вот мне спакайней. Я ляжу, а мне под ложком ляжит эта сякера. Я полетел, боже мой, рукоятка такая, тяжкая, там мужчину поднять ее. И я с рюкзака достаю свою полевую архаичную сякерку с пластмассовой ручкой, легенькую, острую, як бритва. Ну, як томагавк детский. Я так
Кажу, вот вам от археологов подаруночек. И щерить малпа злую пасть раздула храпы. Не лягаш не нам упасть до взроня малпа. Требищи с малпой тваром у твар, брать зло с дороги и бить ударом за удар до перемоги. Гэтыя вершы стала можна толькі ў канцы 90-х вынесці на публічны агляд. Таму што, а гэта была якраз яна. Гэта тыя вершы, якія нас выхоўвалі ў тыя гады. Слава Богу, што сёння у нашай духоўнай семінарыі ў Жыровіцах вывучаюцца вершы Ларысы Геніюш, Жыровічы, «Зялёны наш куточак», «Дзе цэрквы ў неба вежы ўзнялі», «На дрэве Маці Божай абразочак», «Благословенне для маёй зямлі», «Чужыя ў нас паны былі, вельможы» і так далей, і так далей. Яна была сапраўдным патрыётам сваёй айчыны. Мы бачым толькі адно, яна вельмі любіла сваю радзіму. Яна не была палітыкам, яна была проста дачкой сваёй зямлі. Вельмі любіла Беларусь, пісала аб сваёй бацькаўшчыне, аб прыродзе, аб царкве, аб людзях, аб народзе. І я думаю, што гэта самае асноўнае і самае важнае. Пісаць толькі пра прыроду і штосьці такое далікатна мяккае здольны людзі ў любыя часы. Але напісаць тое, што будзе цябе пячы і смаліць і не даваць табе жыць спакойна, гэта толькі адзінкі могуць. І яна была такой. Лариса Антоновна навучила mnie życia, pisząc do mnie listy. Kiedy ja był mały, kiedy ja chodził w sadzik, te listy byli rozmalowane, różnokolorowe. Ja narysowała mnie to, co ja najbardziej lubił. Ja zawsze lubił zwierzę. To byli niedźwiedzi, to byli lisy, wałki, różne takie wielmi przyłożone malunki. Te listy byli dla mnie wielmi ważne. One mnie uczyli na każdym kroku tego, co ja mają w życiu robić, jakie ja mają być, jak mają dumać, u którym napramku mają iść. One mnie, można сказать, weli przez swoje życie. У 1968 праз 12 гадоў пасля вызвалення Ларысе Антонаўне нарэшце дазволілі выехаць у Беласток да сына і ўнукаў. Гэта быў яе адзіны выезд за мяжу пасля ГУЛАГу. Івана Пятровіча з Савецкага Саюзу так і не выпусцілі. Як думаецца, ён заставаўся закладнікам, гарантам ейнага вяртання. І калі яна ездзіла ў Беласток, яе прымалі не проста як маму Юркі Геніюша, бо ён на той час уже быў там у Беластоку, прынамсі, чалавек вядомы. Яе там прымалі якраз як сакратара рады БНР. Яна ніколі не гаварыла ціха. Мы едзем у аўтобусе, яна гаварыла не громко, бо яна была інтэлігентная, выхаваная жанчына, але ўсё роўна яе чуў увесь аўтобус. Яна гаварыла табе асабіста, але так, каб нічога лішняга, каб яны ўсе пачулі і зразумелі. Яна ўсведамляла гэта ад пачатку, ад нараджэння і да смерці. Яе была магчымасць пасля таго, як яна вызвалілася з лагеру, выехаць з Савецкага Саюза. Трэба было ўзяць новы шлюб. Якраз князь Базыль Святаполк Мірскі таксама пасля 11 гадоў лагера быў вызвалены, і ён, як нямецкі падданы, выязджаў з Савецкага Саюза, і ён прапанаваў ёй узяць развод з Іванам Петровічам і выйти за яго замуж, каб вывесці яе такім чынам з Савецкага Саюза. Но яна, як праўдзівая беларуская жанчына, яна не магла пакінуць Івана Петровіча. І таму гэта засталося толькі такім вот авантурным крокам князя Базыля. Але такія спробы былі. Это значыць, што былі людзі, якія разумелі яе талент і хацелі яе выратаваць любымі даступнымі сродкамі. У 1979 годзе пасля смерці мужа Ларыса Геніюш напісала ліст першаму сакратару ЦК КПБ Пятру Машэраву.
Высокопаважаны товарищ Машеров, я хочу просить вас, каб вы запэўнілі мне хоць крыху спакою, пакуль не зраблю парадак з магілкай у мужа. А пасля дапамаглі мне выехаць недзе, хоць да папуасаў. Адзінае, дзе ейныя пісьмы былі дзейныя, дзе сапраўды яна атрымлівала дапамогу і падтрымку, гэта былі лісты да Максіма Танка. І не толькі лісты, а ўвогуле размовы і звароты. На пачатку 80-х яна зноў піша ліст да ўладаў, гэтым разам другому сакратару ЦК Аляксандру Кузьміну. Я тут не магу жыць. Хоць люблю сваю старую сялянскую хату, спадчыну па мужавых продках. Я ўжо не магу любіць сваю Беларусь, калі бачу яе такой скарожанай, такой дзікай. Тут загубілі жыццё ўсяго майго роду, знявечылі мой лёс, груба знявечылі талент. Прашу вас, памажыце мне выехаць недзе, где я могла б век мой дажыць. Яна пішаце ў лісце, як это в одном из листей, не могу вспомнить, ветры Австралии кружаць мне галаву, сябры кричуць мяне, здаецца, птушкай бы. Добре. Адной з нашых магістральных такіх тэмаў было браць ёй гэта, пісаць ёй гэта, зноў тут грамадзянства заяву ці не пісаць, уступаць ёй у саюз пісьменнікаў ці не уступаць. Таму што называе канкрэтныя прозвішчы, у чарговы раз прыязджалі і угаворваюць напісаць. Будзе, значыць, і матэрыяльная дапамога, і тое, і тое, і тое. Разумееце, так мы ж вельмі хацелі гэтага. Помню, прыязджалі мы цэлым гуртам: Карпюк, Бичель, Голуб, я. Все договорились паўплываць на яе нарэшце, тому што друкавацца ж трэба. Будзе магчымасць уступіць саюз пісьменнікаў, тады магчымасці для друку будуць добрыя. У іх столькі напісана. Это ж будзе для каго? Это будзе для чытача, для той же Беларусі. Вот так, значит, добра, хлопчыкі, добра, Данута, добра, добра. Мы нават звіліся, лёгка згадзілася з намі. Оказывается, это был просто дыпламатычны такі ход, нічога такога яна не збіралася рабіць. Лариса Геніюш была вельмі гордая. Яна мне сказала, што яна ніколі перад нікім не пала на калені. Яна не магла гэтага зрабіць, таму што калі б зрабіла то, пра што вы кажаце, яна бы перакрэсліла цэлыя гэтыя лагеры і ўсё гэта сваё пасвядчэнне, которое яна перайшла. Ёй не патрэбны быў саюз пісьменнікаў. Ёй не патрэбны быў Савецкі Саюз. Таму што, калі б яна уступіла, значыць, яна прызнала б іхнюю праўду. Гэтую падробку, гэты абман. Як яна магла гэта зрабіць? Гэта значыць, яна здалася б ім. Яна прызнала б, што яе справядліва на 25 гадоў засудзілі. За здраду чужой краіне. Грамадзянінам, якой яна ніколі не была. Яна нарадзілася ў Жлобаўцах, а не ў СССР. 5 лютага 79-го года, так, яна вельмі эмацыйна адказала мне ў лісце. Такі быў ліст, кавалачак ліста. Я не напішу ніякай заявы. Я не магу. Калі нехта жыве для свайго народу, кахае яго і дыхае ім, хоць і распінаюць за гэта, дык прыме ўсе труднасці і не разлічвае на фонды. Зямля нас прыме і без почасцяў, а людзям, якія выкапаюць дол і правядуць на могілкі, яшчэ ў нас хопіць на закуску і чарку, як тут у нас водзіцца ад веку. Я уступлю ў саюз, дзе Купала і Богданович. Бо мне ўжо туды дарога. Вось гэта ўсё і клічнік.
Чорная навіна пра смерць Ларысы Геніюш дазвалася у многіх беларускіх сэрцах. Але я думаю, калі б мы жылі ў дэмакратычнай цывілізаванай краіне, тыя дні маглі б быць днямі агульнанацыянальнага смутку, днямі развітання з выдатнай паэткай, з нядломнай змагаркай за незалежнасць гэтай зямлі. Мяне страшэнна ўразіла, колькі людзей прыйшло практычна ўсё гэтае мястэчка. Я ніколі не чакаў, да не толькі я, іншы, я гаварыў, глядзіце, глядзіце, колькі людзей. Асабліва, калі выносілі труну ўжо з царквы. Практычна ўсе прыйшлі, ўсе. І гэта настолькі іх усхвалявала. І, разумееце, адчуваўся нейкі настрой, што ты вось праводзіш яе не адзін, а ты часінка вялікага цэлага. Па маіх падліках, на кожнага з тых, хто прыехаў ахаваць Ларису Антоновну, было прыкладна двое тых, хто прыехаў сачыць за намі. Гэтыя людзі паводзілі сябе з выклікам. Яны згуртавана стаялі у час адпявання на Ларысы Антоновны ў Зельвенскай царкве. Яны спацыравалі па вуліцах, падыходзілі і слухалі нашы размовы. У 83-м годзе у запалоханай і дарэшты кантраляванай савецкай Зельве на вуліцу савецкую прыйшлі тысячы савецкіх усё-такі людзей, каб развітацца з несавецкай грамадзянкай, каб развітацца з вялікім чалавекам, з асобаю. І пэўна, што ніхто не арганізоўваў гэтае пахаванне. Гэта было стыхійнае прышэсце людзей. І мне здаецца, што вось гэтае шэсце, якое ішло, хай сабе яно ішло на могілкі, ужо ішлі беларусы. Яна мне сказала, умирая, перед смертью, сказала: Ирочка, скажи Зельве и Зельве, зельвинцам, что у меня ничего недозволенного нема, это ее дословные слова, недозволенного ничего нема, я никому не была ворогом и остаюсь только сябром для своего народа и для своей Беларуси. Быть сынами айчины, народа, каб нам сэрцаў зламаць не змаглі, бараніць для нашчадкаў свабоду і пядзю кожную роднай зямлі.